Сустрэчы з генеральным сакратаром ААН, лідарамі Кітаю, Турцыі і чарговы раз з Пуціным. Лукашенко на саміце ў Астане спрабуе пазбавіцца іміжу міжнароднага ізгоя. 4 ліпеня, чацвер. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі дня ў Беларусі і свеце. Для вас працуе Александр Баразенко і сёння ў выданні. Азіяцкі вектар Лукашэнкі. Беларусь зрабілася чальцом шанхайскай арганізацыі супрацы. Што можа прынесці Беларусі сяброўства ў новай арганізацыі? Ілюзія прысутнасці ў міжнароднай палітыцы, крыкі экспертаў, што вось гэта які гіганцкі прарыў беларускай рэжымнай гэтай самай дыпламатыі. Ультыматум спрацаваў. Рэжым рэагуе на пагрозы Польшы заблакаваць плын грузаў на мяжы Беларусі з еўрапейскім звязам. Лукашенко собрал Совет Бяспекі для того, каб ацаніць наступствы. А што ж будзе? Наступствы будуць даволі значныя. Гэта тычыцца экспорта і імпарту з Еўрапейскім Саюзам, і гэта мільярды еўра. Там па розных ацэнках это можа быць там 5 мільярдаў. Нічога асабістага, проста бізнес. Новае журналісцкае расследаванне пра беларускія кампаніі, што вядуць справы на акупаваных расейцамі тэрыторыях Украіны. Шмат якія кампаніі былі заснаваныя пасля 2014 года, калі быў анексаваны Крым і калі распачалася вайна на Донбасе. Ну і бачна, мы з некаторымі з гэтымі людзьмі размаўлялі, і бачна, што яны сябе як бы там добра пачуваюць. Лукашэнку прынялі ў шанхайскую арганізацыю супрацы. Дагэтуль Беларусь 15 гадоў не тое, каб спяшалася далучыцца да аб'яднання. Як сённяшнюю падзею падаюць рэжым і прапаганда? І што гэта азначае насамрэч? Працяг у наступным сюжэце. Уважаемые главы государств, решение о полноправном членстве Республики Беларусь в Шанхайской организации сотрудничества принято. Беларусь прынялі ў шанхайскую арганізацыю супрацы ШАС. Адпаведнае рашэнне падпісалі сёння падчас паседжання Савету кіраўнікоў дзяржаваў чальцоў у Астане. Лукашенко і ягоныя прапагандысты усяляк падкрэсліваюць важнасць гэтай падзеі. Этот день войдет в историю Беларуси как дата присоединения нашей страны к Шанхайской организации сотрудничества. Цяпер у ШАС дзясятак чальцоў. Заснаваная ў 2001 годзе арганізацыя ўключае ў сябе буйныя краіны, перадусім Азіі. У аб'яднанне ўваходзяць Кітай, Індыя, Пакістан, Расія. Агульная колькасць насельніцтва краінаў ШАС прыкладна 3,5 мільярды чалавек. ШОС – это прежде всего Китай. Это организация лояльных Китаю государств, и она начинает играть более широкую роль для самого Китая. Это те страны, которые готовы с ним делить идею сообщества, сообщества мирной судьбы, и идеи Си Цзиньпиня. Беларусь адзіная ў ШАС еўрапейская краіна, і гэта не дадае аднароднасці ці згуртаванасці арганізацыі, зазначае Наталья Бутырская. Члены этой организации периодически между собой воюют. Допустим, 2 года назад, когда было заседание ШОС, встреча лидеров, как раз в это время, допустим, между Таджикистаном и Кыргызстаном возник военный конфликт с использованием армии и военных сил. И при этом ШОС и лидеры при встрече, они промолчали, не отреагировали на этот конфликт никоим образом. Сёння Лукашенко правёў двухбаковую сустрэчу з генеральным сакратаром Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў Антоніу Гутэрышам. Кіраўнік ААН уздымаў пытанні парушэння правоў чалавека ў нашай краіне. Але дзяржаўныя медыі пра гэта не згадалі, звярнуўшы ўвагу на сам факт сустрэчы. Адбылася размова Лукашэнкі з прэзідэнтам Турцыі Рэджэпам Таіпам Эрдаганам, а таксама з кіраўніком Кітаю Сі Цзіньпінам. Ілюзія прысутнасці ў міжнароднай палітыцы, крыкі экспертаў, што вось гэта які гіганцкі прарыў беларускай рэжымнай гэтай самай дыпламат. Вось, уласна кажучы, усё пералік нейкіх плюсікаў на гэтым завяршаецца. Ну, для яго гэта таксама нямала. Такі разварот Беларусі ў бок Азіі не будзе мець падтрымання ў грамадстве, мяркуе Яўген Красулін. Беларусь пагарнулася у асобе Александра Григорьевича ў Азію, спрабуе там нацягнуць на сабе азіяцкі выраз твару,
запрошваючы стаўленне да рэжыму Лукашэнкі у той жа Беларусі, можна казаць, што наадварот гэта станоўча паўплывае на еўрапейскі выбар беларускага грамадства. Эканамічныя бонусы ад удзелу Беларусі ў шанхайскай арганізацыі супрацы невідавочныя, зазначае эксперт. Арганізацыя не мае інструментаў і механізмаў для эканамічнага спрыяння сваім чальцам. Ніякіх значных супольных бізнес-праектаў у межах ШАС ніколі не агучвалі. Александр Дегтяров, Белсат. Еўрапейскі звяз увёў забарону на экспарт шматлікіх тавараў у Беларусь для фізічных асобаў. 4 ліпеня пачалі дзеяць новыя санкцыі на мяжы. На большасць тавараў польская мытня больш не надае ўсім вядомай паслугі такс-фры. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал «Беларусы» у Польшы. Забарону ўвозіць тавары ў Беларусь увялі па ўсёй мяжы Беларусі з еўразвязам, але гэта не датычыць тавараў для асабістага карыстання. Паведамляецца, што з польскага боку сёння правяраюць нават вываз тэхнікі і запчастак, нават на зялёным канале. Аднак можна ўвозіць прадукты і лекі. Пад забарону навоз у Беларусь таксама трапляе шэраг харчоў, ікра, розныя віды труфеляў, а таксама, да прыкладу, фотоапараты і камеры. Гэта ў выпадках, калі такія тавары каштуюць даражэй за 1000 еўраў. 29 чэрвеня Рада Еўразвязу паведаміла пра пашырэнне часткі санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. Лукашенка сабраў пазачарговае паседжанне Рады бяспекі і двойчы сустракаўся з чыноўнікамі. Паводле палітыка Паўла Латушкі, усе нарады адбыліся таемна. Нагода – тэставае ўзмацненне кантролю з боку польскіх памежнікаў на чыгуначным перавале Малашэвічы. Чым важны гэты пункт для беларускага рэжыму, Кацярына Гардзеева. Ад словаў да справы. Улады Польшы ўзмацняюць ціск на рэжым Лукашэнкі. Днямі міністр унутраных спраў краіны заявіў пра магчымае закрыццё мяжы з Беларуссю. А учора на чыгуначным перавале Малашэвічы польскія памежнікі тэставалі ўзмоцнены кантроль беларускіх грузаў. Тэставы кантроль на мытным пункце ў Малашэвічах трываў усяго 33 гадзіны. Але гэтага хапіла, каб прадэманстраваць. Адказ польскіх уладаў на агрэсію лукашэнкаўскага рэжыму будзе адчувальным. Лукашенко сабраў Савет бяспекі дзеля таго, каб ацэніць наступствы. А што ж будзе? Наступствы будуць даволі значныя. Гэта тычыцца экспарта і імпарту з Еўрапейскім Саюзам, і гэта мільярды еўра. Там па розных ацэнках гэта можа быць там 5 мільярдаў. У беларускіх кантэйнерах, якія трапілі пад пільны нагляд, былі ў асноўным кітайскія тавары. Перавал у Малашэвічах важная кропка транзітнага праекту Кітаю «Адзін пояс, адзін шлях». Менавіта праз гэты пункт у еўразвяз трапляе значная частка тавару з Паднябеснай. Але цяпер стратэгічнае значэнне перавалу пастаўленае пад пытаннем. Што тычыцца транзіта, гэта вялікія страты для беларускай чыгункі і для ўсіх, хто займаецца лагістыкай. Ну, зразумела, гэта моцны ціск на інтарэсы Расійскай Федэрацыі, у тым ліку. Не толькі Лукашенко. Лукашенко на сённяшні дзень з мяжы зарабляе нават больш, чым ад уласнага экспарту. Калі Польша увядзе захады для кантролю на памежных чыгуначных пунктах, зарабляць на транзіце Лукашенко больш не зможа. Беларусь згубіць шмат грошаў. Таму ж згубіць шмат грошаў, якія яна атрымывае на пасіве. Спыніцца поток грошаў у бюджэт, і Лукашенко ў большую залежнасць ад Расіі попадзе. Таму што гэтыя ўсе транзіты, яны рабілі Беларусь унікальнай. Раней праз Беларусь праходзіла каля 80% ад усіх чыгуначных грузаў паднябесна ў Еўропу. Але абмежаванні з боку Польшы вымушаюць Пекін шукаць кружных шляхоў для сваіх грузаў. В начале июня этого года было все-таки подписано соглашение с Узбекистаном и Кыргызстаном по поводу строительства нового пути железной дороги, которая будет проходить через данные государства и через Турцию в Европу. Польша б'е па беларускім рэжыме і праз дыпламатычныя каналы. Пасля візіту прэзідэнта краіны Анджэя Дуды ў Кітай і агучвання праблемаў памежнага крызісу, колькасць спробаў парушыць мяжу з боку Беларусі знізілася больш як на траціну. Кацярына Гардзеева, Белсат. Польскае тэлебачанне, у структуры якога працуе Белсат, анансавала змены ў працы замежных рэдакцыяў. Наш канал мае перайсці пад кіраванне новай структуры – Цэнтру праграмаў для замежжа.
Белсат – адзіны незалежны тэлеканал Беларусі. Адзінае тэлебачанне, якое вяшчае на нашай роднай беларускай мове. У час, калі рэжым Лукашэнкі пры дапамозе Расіі вядзе гібридную інфармацыйную вайну супраць беларускага грамадства, для нас стратэгічна важным з'яўляецца захаваць самастойнасць тэлеканала Белсат. Тэлеканала, які дапамагае нам фармаваць самасвядомасць беларускага народу, які прадстаўляе для беларусаў праўдзівую і аб'ектыўную інфармацыю. Беларускі бізнес под крылом акупантаў. Проект Бюро Медиа апублікаваў новае расследаванне пра тое, хто едзе адкрываць бізнес на акупаваныя землі, чаму яны гэта робяць і ці не баяцца пакарання. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Крым і Донбас часова акупаваныя Расіяй украінскія землі. Заходнія інвесторы ў гэтыя рэгіёны не ідуць, а вось беларускія прадпрымальнікі так. Паводле новага расследавання праекту Бюро Медыа там працуюць прынамсі 60 кампаніяў з беларускім капіталам. Гэтыя прадпрыемствы займаюцца рознай дзейнасцю, ад гандлю да будаўніцтва, турызма і гэтак далей. Шмат якія кампаніі былі заснаваныя пасля 2014 года, калі быў анексаваны Крым і калі распачалася вайна на Донбасе. Ну і бачна, мы з некаторымі з гэтымі людзьмі размаўлялі, і бачна, што яны сябе як бы там добра пачуваюць, асабліва не хвалююцца. Да прыкладу, нарадзінец Пінску Віктор Крэйдзіч, намеснік старшыні Беларускай федэрацыі барацьбы і адзін з гаспадароў санаторыю «Карал» у Еўпаторыі. Журналісты выявілі, што Украіна давала яму прытулак, калі ў Беларусі яго пераследавалі за хабарніцтва. Цяпер ён актыўна працуе супраць Украіны. Я не считаю украинскую власть на данный момент какой-то правомочной, еще какой-либо. Не считаю, что там вообще какая-либо власть есть сейчас в Украине. Так пра Украіну адазваўся іншы фігурант расследавання, 49-гадовы Уладзімір Унукаў. У 2015-м прадпрымальніка затрымалі ў Беларусі з вялікім аб'ёмам наркотыкаў. Пасля вызвалення з калоніі ён пераехаў у Маскву, а потым паехаў аднаўляць разбураны расейцамі Марыуполь. Для России категорически важно, чтобы для местных жителей создавать картинку некую, да, что у них инвестиционно привлекательный регион. То есть кто туда заходит с инвестициями? Заходят, конечно же, русские, они там строят ипотеку, там еще что-то. Да? Заходят кадыровцы, но они заходят с инвестициями, скажем так, около криминальный и в криминальный бизнес. И в том числе заходят белорусы. Паводле украінскага заканадаўства завядзенне гаспадарчай дзейнасці ва ўзаемадзеянні з краінай-агрэсарам прадугледжаная крымінальная адказнасць. Пакаранне да 5 гадоў пазбаўлення волі. Заход туда белорусских компаний является как бы там ни было нарушением закона. Да? То есть заходят компании на нашу территорию, международно признанную, и платят налоги в государство оккупанта. Ну, то есть это неправильно, это незаконно, поэтому ведутся расследования. Цяпер ва ўкраінскім санкцыйным спісе больш як 200 фізічных і юрыдычных асобаў з Беларусі, але сярод іх няма ніводнай з кампаніяў, знойдзеных расследавальнікамі. Мы рабілі гэтае расследаванне сумесна з нашымі калегамі з праекта «Схемы» Украінскай службы радыё «Свабода». Яны хутка таксама апублікуюць гэтую гісторыю. Ну і мы спадзяемся, што будзе рэакцыя з боку украінскіх чыноўнікаў. Цалкам расследаванне можна прачытаць на старонцы buromedia.io. Ірына Дарафійчук, Белсат. Ад царкоўных залаў да пабаў. У Вялікай Брытаніі праходзяць выбары ў парламент. Паводле папярэдніх апытанняў да ўлады ўпершыню за 14 гадоў прыйдзе лейбарысцкая партыя на чале з 60-гадовым Кірам Стармерам. Паведамляецца, што менавіта ён зменіць на пасадзе прэм'ер-міністра краіны кансерватара Рышы Сунака. Праз некалькі гадзінаў агучаць вынікі экзіт-полаў, а вось канчатковыя вынікі выбараў будуць вядомыя толькі заўтра. Іншыя навіны замежжа ў нашым традыцыйным аглядзе. Хізбула атакавала Ізраілем. Тэрарысты заявілі, што выпусцілі па ізраільскіх вайсковых базах больш за 200 ракетаў і 20 дронаў. Гэтую атаку назвалі адказам на ўчорашні авіяўдар Цагалю, у выніку якога забіты адзін з вайсковых кіраўнікоў Хізбулы Махамед Насыр. Паводле арміі абароны Ізраілю СПА перахапіла частку снарадаў, аднак у выніку падзення астатніх пачаліся пажары. Раней выданне Більд паведамляла, што Ізраіль можа пачаць наземную аперацыю супраць Хізбулы ўжо ў другой палове ліпеня. На гэтым фоне шэраг дзяржаваў заклікае сваіх грамадзянаў пакінуць Ліван, які фактычна падкантрольны Хізбуле.
Расія працягвае абясточваць Украіну. Амаль 6 тысяч чалавек засталіся без святла ў выніку атакі дронаў на Чарнігаўскую вобласць. Паводле паветраных сілаў Украіны расійская армія выпусціла па тэрыторыі краіны 22 беспілотнікі. 21 з іх удалося збіць. Пры гэтым адзін шахады ўтрапіў у аб'ект інфраструктуры на Чарнігаўшчыне, што і абясточыла шэраг населеных пунктаў. Цяпер энергетыкі працуюць над аднаўленнем святла. Джо Байден працягне ўдзел у прэзідэнцкай гонцы. Паводле выдання CBS News пра гэта дзейны прэзідэнт США заявіў падчас тэлефоннай размовы з віцэ-прэзідэнткай краіны Камалай Хэрыс. Байден прызнаў, што апошнім часам меў цяжкасці, але выказаў намер перамагчы Дональда Трампа ў лістападзе. Рашэнне Байдена надалей балатавацца пацвердзілі і ў Белым доме. Сумневы ў тым, што палітык працягне ўдзел у кампаніі, з'явіліся пасля ягоных правальных тэледэбатаў з Трампам у чацвер. Свой няўдалы выступ Байден звязаў са стомленасцю ад вялікай колькасці поездак напярэдадні. Аднак тлумачэнне відавочна не задаволіла выбарнікаў. Дэбаты паўплывалі на рэйтынг палітыка. Паводле апошняга апытання, праведзенага выданнем Нью-Йорк Таймс, Байден саступае свайму праціўніку Дональду Трампу з вынікам 43% галасоў супраць 49%. Святлана Ціхановская павіншавала Злучаныя Штаты Амерыкі з Днём Незалежнасці. Абраная прэзідэнтка адзначыла, што беларусаў і амерыканцаў звязваюць агульныя каштоўнасці свабоды і дэмакратыі, а таксама падзякавала за падтрыманне нашага народу ў змаганні з тыраніяй рэжыму, які цяпер пануе ў Беларусі. Раней віншаванні на адрес ЗША накіраваў Лукашенка. Ён пажадаў амерыканцам бязвоблачнага неба і запрасіў прыехаць у Беларусь. У Італіі зноў пачалося вывяржэнне вулкану Этна. Паводле агенцыі Reuters выкід лавы адбыўся з кратару Варыджына. Уражальны слуп попелу і вулканічных рэчываў падняўся болей чым на 3000 метры над узроўнем мора. Этна – самы высокі дзейны вулкан у Еўропе. Ён мае самую доўгую задакументаваную гісторыю вывяржэнняў. Першая згадка датуецца ажно 425 годам да нашай эры. Настя Печанькова, Белсат. Вязняў на волі. Такую інфармацыю падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле арганізацыі ў дзень рэспублікі 3 ліпеня вызвалілі 3 жанчын і 6 мужчынаў. Дакладна вядома, што сярод вызваленых былы кіраўнік партыі БНФ, хворы на рак Рыгор Кастусёў. Яго прыгаварылі да 10 гадоў калоніі. Дачка палітыка павяла пра першую гутарку з бацькам. Рыгор Кастусёў выглядаў добра і усміхаўся, бо апынуўся ў дома і пабачыў родных. Паводле вясны частка вязняў выйшла паводле амністыі, а частку памілавалі. Праваабаронцы падтрымліваюць інфармацыйную цішыню дзеля бяспекі палітзняволеных, таму пакуль не публікуюць прозвішчаў астатніх вызваленых. Днямі вызвалення некаторых апанентаў улады анансаваў Лукашенка. Супраць каталіцкага святара Анджэя Юхневіча распачалі крымінальную справу. Паводле хрысціянскай візіі яго пераводзяць з ізалятару часовага ўтрымання ў СІЗА. Ксяндза затрымалі летась у траўні. Яго прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці за размяшчэнне ў Фейсбуку выявы бел-чырвона-белага і украінскага сцягоў. Мужчыну арыштавалі на 15 сотняў. З таго часу на волю ён так і не выйшаў. Анджэй Юхневіч – каталіцкі святар манаскага ордэну місіянераў аблятаў Марыі Базаганнай. Да затрымання служыў у санктурыі Маці Божай Фатымскай у Шуміліне Віцебскай вобласці. Сур'ёзных здарэнняў і надзвычайных сітуацыяў не дапусцілі. Лукашэнкаўскія сілавікі асправаздачыліся ахову грамадскага парадку падчас святкавання Дня Рэспублікі забяспечылі напоўніцу. Аднак якім коштам гэта было зроблена? У сацыяльных сетках з'явіліся відэа, на якім супрацоўнікі аховы перад тым, як прапусціць людзей на парад, праводзілі пільны дагляд, нават маленькіх дзяцей. Як гэта было, паглядзім без каментара. Тураўскі малочны камбінат падарыў гомельскаму АМАПу мікрааўтобус. Пры гэтым, як адзначае выданне «Флагшток», прадпрыемства амаль банкрот. Адна з прычынаў крызісу – праблемы з пастаўкамі прадукцыі ў Расею. І гэта была апошняя інфармацыя ў сённяшнім аб'ектыве.